Госці з Расіі. У соседках зараз шмат інфармацыі пра тое, што робяць расійцы, якія масава прыязджаюць у Беларусь. Прыязджаць у Беларусь пачалі пасля таго, як ім закрылі ўсе астатнія накірункі для адпачынку, амаль што, так. Іх засталося не так шмат. І пасля таго, як у Расіі пачалі сістэматычна блочыць інтэрнэт. Беларусы гэтым вельмі незадаволеныя. Шмат відэа ёсць і ў інстаграме, і нашы незалежныя СМІ, блогеры робяць аб тым, як расійцы сябе паводзяць. Я кожны раз натрапляю на это відэа і бачу, што беларусаў яны выклікаюць вельмі жывую рэакцыю. Ну, пасудзіце самі, як можа не выклікаць вось такія вось паводзіны жывую рэакцыю. Паглядзіце, што сябе уяўляюць тыя людзі, якія да нас прыязджаюць. Родные, вы думали, я в России? Нет! Я уже в Гродно! Вот таким составом отдыхать. Внимание, обручите 10 рублей. Девки, это не рубли, это граммы, блядь. А почему не гренки? Девки, нас сейчас выпиздят из этого поезда. Я взяла пленочный фотоаппарат. Давай, вот именно сейчас нужно запечатлеть меня с этим ланчбоксом. Печенье, сладость. Блин, а схуя? Печенье до чаю. А почему? Типа оно на белорусском. А мы же в России. Журавинь, цукерки у шоколадзе, блядь. Я думаю, многія ўжо бачылі войны трэці, якія адбываюцца, калі чарговы расіянчык, напісаўшы, зайшоўшы праз VPN трэд, напіша: «А как у вас там в Белоруссии с?» Или «Хочу переехать в Белоруссию, подскажите, объясните». Вядома, беларусам гэта не падабаецца. Вядома, беларускае грамадства на гэта востра реагуе. Гэта і разнасць менталітэтаў між намі, перш за ўсё. Можна заўсёды расійцаў пабачыць па паводзінах. Яны шумныя, нестрыманыя. Яны не паважаюць людзей, якія ў іх, я зараз кажу пра асноўную масу, якія вакол іх знаходзяцца. Хамяць, паводзяць сябе высакамерна, паводзяць сябе так, як быццам тут усё ім належыць, усе ім абавязаныя. Патрабуюць у крамах, каб ім разлічваліся з імі, у іх прымалі расійскія рублі. Разумееце, патрабуюць, каб ім без всялякіх, каб ім все тлумачылі і адразу пераводзілі ўсе кошты ў расійскія рублі. Понимаете, барины приехали. Тут все, понимаете, их холопы, их крепостные, они, асабліва калі приехали яшчэ из Москвы, тут будуць усімі камандаваць, на ўсіх людзей звысака і з усімі разгаварваць сваім маскоўскім гаварком праз губу. Не кажучы ўжо пра тое, што многія прынцыпова працягваюць краіну говорить Беларусія. Вось была цікавая гісторыя, дарэчы, у трэцім мужик пісаў, што здаў кватэру дзяўчыне з Расіі, которая прынцыпова казала Беларусія, казала, ён её паправлял, она пачынала з ім спрачацца. У выніку яна абакрала гэтую квартыру і папросту з'ехала, абчысціла. І ён зрабіў з такую выснову для сябе, што не трэба ўвогуле мець справу з чалавекам, калі ён элементарна не паважае краіну, якую ён прыехаў. І мы тут, конечно, не ксенофобі. У нас неприяцце вот этой расійскай навалы не потому, што вось у яго такі пашпарт, ці ён там нарадзіўся, і мы яго за гэта хэйцім. А ад таго, што прыезд гэтых людзей масавы ў Беларусь прыносіць канкрэтныя негатыўныя наступствы. Гэта рост злачыннасці. Таму што штораз, вось я вам просто зачытаю загалоўкі СМІ, якіх апошнім часам стала вельмі шмат. Рэкордная паездка расіяніна па Беларусі. 7 парушэнняў за одну дарогу. Расіянка Ірына на ленд-крузер пабілася з аршанскімі даішнікамі і палохала іх мужам-пракурорам. Ну тут, конечно, мы не даішнікаў шкадуем, бейцеся з імі колькі заўгодна, а ў тым, што як яны сябе проста дазваляюць сябе паводзіць. Палохаюць беларускага грамадзяніна расійскім прокурорам. Просто вдумайтеся. Они, то есть, думают реально, что они приехали в нейкую провинцию. Міліцыя затрымала таго самага расійскага турыста, які кінуў недакурак на вуліцы, а потым высказался там насчет мамы чалавека, які яму зрабіў заўвагу. Блогер Серога з Расіі прыехаў на збіцкую з каханай блогеркай Анечкай. Вынік — збіты ім беларус у коме, а Серога на 5,5 год за кратамі. То бок, разумееце, да, што адбываецца. І поэтому я і кажу, што у нас непрыяцце гэтых расійцаў не ад таго, што мы, в прынцыпе, не любім кагосьці за ягоны пашпарт ці за нацыянальнасць, а за канкрэтныя негатыўныя наступствы для нашай краіны.
Вуліцы у іх прысутнасці робяцца больш небяспечнымі. Дарогі робяцца больш небяспечнымі. Не кажучы пра тое, што растуць кошты на жытло. Мінчане сабе не могуць пазволіць ані зняць кватэру, ані купіць кватэру, потому што з масавым наплывам расейцаў, на якіх асабліва жыхароў Масквы, у якіх шмат грошаў, кошты пачынаюць імкліва расці. Ну, мягка кажучы, непрыемна для карэннага, правда, калі ты ў сваім жа горадзе не можаш знайсці, дзе табе жыць, тому што кошты просто фантастычныя з-за того, што прыехалі баре багатыя з Масквы і все тут паскупалі. І, канешне, яны несуць з сабой свой рускі мір. Гэта свой стыль паводзінаў, стыль стаўлення да бліжняга свайго, стыль езды на дарогах, так, свая каштоўнасць, сваё хамства і хто грамчэйшы, хто нахабнейшы, той і правы. Гэта, то бок, адна з галоўных каштоўнасцяў рускага міра. І гэта ўсё, канешне, вынікі дзяржаўнай палітыкі. Лукашенка ўсё знешнепалітычнае жыццё замкнуў на рашку, зрабіў так, што они там чамусьці лічаць нас сваім брацкім народам, шоў да гэтага паступова 32 гады, нягледзячы на грамаднае незадаволенне вялізнай часткі беларускага грамадства. Гэта ўсё наступствы дзяржаўнай палітыкі, тое, што зараз мы маем дзесяткі і сотні тысяч людзей у сваёй краіне, якіх мы не хочам там бачыць. І многія думаюць, што мы не можам нічога з гэтым зрабіць, потому што палітыка дзяржавы, ўсё, як ты супраць яе папрэш. Гэта не так, зрабіць можам. У нас ёсць сродкі калектыўнымі высілкамі, стараннымі, паступовымі, паслядоўнымі, зрабіць так, каб расійцаў тут стала меней. Трэба для гэтага зрабіць што? Каб ім тут не пачувалася камфортна. Трэба зразумець, што яны едуць туды, дзе адчуваюць сябе сваімі. Заўважце, яны мяжуюць Расія таксама з Манголіяй, з Японіяй, але чамусь туды няма такога масавага исхода, правда? То яны лічаць, што вось беларусікі на іх падобныя, потому что все разговаривают на русском языке, все вывески на русском языке, обслуживание на русском языке, рубли тоже называются рублями, хоть и другие. Поэтому можно туда поехать и вести себя там как дома. А нам трэба зрабіць так, каб яны тут не адчувалі сябе комфортна, каб бачылі, што мы асобны народ, асобная нацыя, што мы еўрапейцы і мы ім тут не рады. Яны тады толькі перастануць ехаць, калі яны зразумеюць, што ім тут не рады. І самае галоўнае і простае тут гэта размаўляць па-беларуску. Практыка ўжо показала, што на любыя мовы славянскія, непадобныя, в прынцыпе, на любыя замежныя мовы у карэнных жыхароў, яны ўсе рэагуюць вельмі балюча. То бок, калі колькі я чуў там ад расійцаў, нават ад расійскамоўных беларусаў, што прыезжаю там в Латвию или в Литву, обращаюсь к ним по-русски, а они, представляете, проходят мимо и игнорируют, не отказывают. Русофобия. І поэтому нам трэба гэта рабіць як мага болей, як мага часцей. Расія, сябры, там, дзе гучыць расійская мова. Ва ўсіх іх у расійцаў у мозгах запілена з дзяцінства, што там, дзе размаўляюць па-расейску, Расія. А калі там Расія, то я буду паводзіць сябе там, як у сябе дома. Сраць, мацярыцца, красці, біцца. Я могу там стукнуть Минака за то, что он косо на меня поглядел. Я могу кидать недокурки мимо урны. Я в России, я у себя дома. Дык трэба патлумачыць ім, что это не так, что вы не у себе дома. А найлепшы спосаб гэта зрабіць, гэта размаўляць з імі па-беларуску. Паўсюль, дзе вы іх сустрэнеце. А для того, каб гэта зрабіць, я думаю, відавочна, што трэба пачаць размаўляць па-беларуску самому. Для пачатку між сабой і у сваіх колах. Вось і ўсё. І калі мы ўсе пачнем так рабіць, а пачынаюцца все такія калектыўныя высілкі, яны заўсёды пачынаюцца з індывідуальных. Сябры, не думайце, што ад таго, што вы адзін ці адна зменіцеся, нічога ў свеце не зменіцца. Это абсалютна не так. Паверце, ваша змена – гэта змена цэлага сусвету. Іншыя людзі, гледзячы на вас, вы нават не уяўляеце, які доўгі ланцужок пераўтварэння, трансфармацыі іх іншых людзей вы можаце запусціць, толькі змяніўшыся самі. Калі іншы чуе беларускую мову, это можа для яго стаць трыгерам самому на ўсё жыццё перайсці на беларускую мову. А улічваючы, што кожны чалавек камунікуе з дзесяткамі, сотнямі іншых, вы нават не уяўляеце, які моцны адбываецца сецявы вірусны эфект ад таго, што ўсяго толькі адзін чалавек пераходзіць на беларускую мову. Калі ласка, зрабіце гэта. Зайдзіце на мой канал, калі яшчэ не глядзелі, відэа «Стаць беларусам проста». 5 крокаў для пераходу на беларускую мову. Прямо зараз зайдзіце, паглядзіце,
ці закіньце себе ў закладкі, там 5 крокаў, як это найпрасцейшым чынам зрабіць для расійскамоўнага беларуса. Вось, это самае галоўнае, што мы можам зрабіць. Але ёсць яшчэ варыянты. Гэта не здаваць гэтым людям кватэры, толькі не паліцеся, не кажыце, я вам не здам, потому что вы з Расіі. Потому что можа настукаць ментам гэты чалавек, і у вас як бы могуць быць праблемы. Але знайдзіце нагоду адказаць карэктна, адмовіць. Што да мяне, калі б у меня была кватэра, якую б я мог здаваць, так, у меня няма ніякай маёмасці, я б лепей здал любому азіату, ось сур'ёзна, узбеку, таджыку, кіргізу, нігерыйцу здаў бы, разумееце, но толькі не расійцу. Паведамляйце ментам пра, калі вы бачыце гэтыя праванарушэнні з іхняга боку. Гэта неправільная паркоўка, гэта яны все любяць масава рабіць. Гэта любое хуліганства. Вось цудоўна гэты хлопец з недакуркам зрабіў, вы все бачылі гэты тык-ток, так? Рабіце заўвагі, не саромейцеся, пачынае мацярыць, пачынае агрэсіўнічаць, здымайце адразу на тэлефон, выкладаеце ў інтэрнэт. Калі вы видите, як гэтыя расійцы п'юць на вуліцах, таксама не саромейцеся паведамляць ментам. Хай менты робяць хоць нешта карыснае, а не толькі накрываюць намётавыя лагеры хіпі і бегаюць за тымі, хто рэпост зрабіў неправільна. Яны атрымоўваюць заробак з нашых кішэняў, хай хоць з паршывай авечкі, хоць шэрсці клок. Ось. Калі бачыце, дарэчы, што вось я практыкаваў яшчэ, калі быў у Беларусі, калі бачыце кагосьці з рашкінскай сімволікай, гэта трыкалоры, імперкі, Пуціны і так далей, адсаджвайцеся ў транспарце. То бок бачыце, все, мошкі, не трэба ні канфліктаў, нічога. Потому што зараз такая абстановка, што за гэта сесть можна будзе. Прыйдзе час, мы будзем дзейнічаць уже больш рашуча ў дачыненні да такіх людзей. Пакуль проста берыце і адсаджвайцеся. У транспарце, паўсюль, дзе вы бачыце такога чалавека. Калі гэта будзе масава, гэта будзе мець свой эфект. Але, канешне, галоўнае, гэта мова. Мова на сёння гэта першасны інструмент абароны нашай незалежнасці і адваявання ў будучым нашай дэмакратыі.